выданне кніг на беларускай мове гэта ўжо так ці інакш палітычная справа. За час працы, за гады працы мы памалу сталі забывацца, чаму мы выехалі. Кожны з нас мае нейкую нішу на гэтым выдавецкім рынку. Меня зовут Андрей Анушкевич. Я занимаюсь выдавецкой справой с 2014 года. В 2022 году наше выдавецтво Анушкевич мусило эміграваць у Польшу, але мы хутка адкрыліся у Варшаве і ўжо 4-й год працуем тут, выдаем кніжкі. Мяне зовут Валентина Барбара Андреева. Я шеф-редакторка выдавецтва Гутенберг Паблишер у Кракове. Я приехала ў Кракаў з Беларусі ў 2022 годзе. У Беларусі мы займаліся таксама культурнымі праектамі. Я ўжо выязджала з думкай, што я буду выдаваць кнігі. Гэта ўсё пачалося з таго, што я вырашыў перавесці ў інтэрнэт бюлетэнь беларускай рэдакцыі польскага радыё, з якой доўгі час супрацоўнічаў, і цяпер таксама моя супраца з імі трывае. Якраз мы чакалі нараджэння нашага сына, і моя жонка Данута навучыла мяне пісаць, праграмаваць у гэтым кодзе HTML. Але падумаў, што калі я ўжо гэта навучыўся, трэба было б нешта карыснае зрабіць. І вырашыў перавесці гэты бюлетэнь беларускай рэдакцыі польскага радыё. Аказалася, што найбольшым зацікаўленнем карысталася рубрыка «Гістарычнае падарожжа», якую якраз я вёў у рэдакцыю ў Варшаве і запрашаў там гісторыкаў, у асноўным адсюль з Беластотчыны, беларускіх гісторыкаў, але таксама і з Гародні, з Гарадзеншчыны, з Беларусі. І распавядалі мы пра розныя забытыя ці невядомыя старонкі беларускай гісторыі. Гэта ўсё пакацілася так па прынцыпу гэтага снегавога шара, так? І на гэты момант набрала ўжо 70 000, больш за 70 000 нават беларускіх публікацыяў. Мы працавалі на этом незалежным полі беларускага кнігавыдавецтва па тых жа правілах, як працавалі іншыя выдаўцы. Можна сказаць, што мы знаходзіліся ў паралельнай рэчаіснасці, і вельмі доўгі час дзяржава рабіла выгляд, што нас папросту няма. Яна нас не заўважала. Яны там займаліся сваімі вялікімі справамі, а мы сабе паціху там выдавалі гэтыя кнігі, і гэта іх асабліва не цікавіла. Канешне, калі мы не выходзілі вельмі моцна за пэўныя цэнзурныя буйкі. Ты разумеў, што ты функцыянуеш у несвабоднай, недэмакратычнай краіне з аўтарытарным рэжымам. Гэта накладвала адбітак на тваю працу, але у гэтай прасторы ты пачуваўся даволі свабодна. А пасля 21 года, калі ў нас канфіскавалі наклад «Сабак Еўропы», калі да нас прыйшоў дэпартамент фінансавых расследаванняў, ужо можна было адчуць, што правілы гульні змяняюцца. У маі 2022 года я яшчэ не разумеў наступстваў расійскай агрэсіі в Украіне. То гэта вельмі моцна адбілася на унутранай палітыцы Рэспублікі Беларусь. То есть мы неяк не ўзаемазвязвалі вось гэтую радыкалізацыю дзеянняў улады з вайной в Украіне. А тут існавала прамая сувязь. І другі момант, таксама я не усвядоміў до конца той факт, што
атака на выдавецкае кола была сістэмнай. Мы, дарэчы, адныя з першых панеслі шкоду ад гэтай атакі. Нечакана для нас попрасілі ў канцы сакавіка 22 года выселіцца з офіса. У Беларусі мы былі даволі абмежаваныя і выбарам друкарань, выбарам паліграфічных тэхналогій. Але самае прыкрае, мы былі абмежаваныя ў выбары матэрыялаў. Мне нават даводзілася ў Беларусі чуць спінам свой адрас і абвінавачванні ў антыпатрыятызме з той прычыны, што я друкаваў свае кнігі ў цвёрдай вокладцы ў Вільні, па-за межамі краіны. То бок, замест таго, каб аддаваць грошы беларускім друкарам, аддаваў іх літоўцам. А прычына была вельмі празаічная. Літоўскія друкарні маглі забяспечыць якасць друку адпаведную, высокую, асабліва для поўнакаляровага друку. І ў іх быў вялізны выбар матэрыялаў. Возьмем толькі паперу. Пухлай паперы крэмавага колеру, тое, што тут лічыцца такім кніжным стандартам, у Беларусь проста не завозілі. Ты мог карыстацца ў лепшым выпадку афсетнай паперай, вот этой беласнежнай. У канцы 10-х гадоў пачаў развівацца лічбавы друк, і да Беларусі гэта не хутка дайшло. Не ведаю, як зараз там абстаіць сітуацыя. Але мы, каб рабіць танным коштам невялікія наклады, звярталіся ў друкарню ў Маскве. Мы друкавалі там, тому што это было выгадней папросту, без сялякай ідэалогіі. Просто гэта было выгадней і якасней. Тут зараз у цябе безліч варыянт. Друкарняў процьма. Все змагаюцца за кліента. У 2023 годзе, калі мы заснавалі выдавецтва, мы найперш выдалі пазл «Бітва пад Воршай» на 1000 элементаў і кнігу, навуковую кнігу, па сутнасці беларускі народны соннік. Гэта былі нашы першыя выданні. Калі казаць пра наш рост, наше развіццё, то на сёння гэта дзесяткі выданняў, дзесяткі тытулаў. І цікавей за ўсё глядзець, колькі гэтых кніг не так выдана, колькі распаўсюджана. Бо калі ў 2023 годзе мы распаўсюдзілі так ці іначай каля 2500 кніг і гульняў, то за 24 год гэта ўжо было каля 5000, за 25 ўжо больш за 11 000 паасобнікаў. То бок кожны год 3 гады запар мы падвойваем колькасць распаўсюджаных кніжак і настолак. І спадзяёмся, што сёлета нам удасца яшчэ раз падвоіцца, хаця кожны год гэта становіцца ўсё складаней. І тым не меней працуем над гэтым, пакуль што мне вельмі падабаецца той тэмп, які мы ўзялі, хаця ён часам пагражае выгараннем камандзе і складанасцямі. Напэўна, у сувязі з сітуацыяй, з нашым статусам цяпер трэба будзе запаволіцца. Нема сродкаў. Я зараз кажу пра рэкламу. Нема сродкаў. У мяне зараз няма сродкаў на выданне новых кніг. На жаль, продажы так знізіліся, што проста мы зараз у такой стадыі назапашвання гэтых сродкаў, каб выдаваць новыя кнігі. І ў гэтым новым годзе яшчэ не выдалі нічога новага. Хаця ёсць што выдаваць. Это беда. У выдавецтва ніхто не ўлівае нейкіх там датацыйных грошай. Таму што прынята лічыць, што выдавецкі бізнес – гэта камерцыйны бізнес, выдавецтвы могуць і самі на сябе
асабліва выдаючыя бестселлеры, белетрыстыку, могуць нармальна зарабіць. Все правильно. Але гэта не наш выпадак, на жаль. Потому что мы не можем продать... Я зараз сутыкнуўся з такой праблемай вот в эміграцыі. Мы не можем продать умоўную 1000 кніг, потому что у нас просто нема 1000 аудиторий. Нема. Вот это проблема. То есть есть великая потенциальная аудитория, якую можно включить увесь там 10-миллионный белорусский народ. Но это все теория. На практице эта аудитория добра, калі абмяжоўваецца 1-2 сотнями тысяч человек. Калі ты, прабачце, за 4 гады, за 3 гады роман нобелевскага лаўрэата Габрыэля Гарсія Маркеса «Восень патрыярха» табе ўдаецца прадаць толькі 400 экземпляраў, а 600 ляжыць на складзе, а правы на яго сканчаюцца летом. Ну, што рабіць? Мы снижаем цены, робім распродажы, займаемся сацыяльнымі сеткамі, не толькі узаемадзейнічаем са СМІ. Але яны не прадаюцца. Я прыходжу да выснову, таму што вот скончыліся людзі, якім цікавая гэта кніга. Насамрэч, нават важны не столькі грошы, колькі наяўнасць вялікай аўдыторыі. Сёння ты штосьці хочаш прыдумаць і стварыць, але гэта без сэнсу крышку, таму што не выспелі ўмовы. Можна прывесці прыклад вот нават таго ж Стывена Кінга. Калі мы абвясцілі, што мы набылі правы на Стывена Кінга, это была такая пэўная чытацкая мара для шмат каго. І гэта быў красавік 2023 года. Якую великую мы хвалю падтрымкі атрымалі. Просто это была некая, такая вот сенсация, это так глубоко вошло вот у супольнасць. И я в это все поверил, и мы выкупили правы з разлікам, что мы выдадзім першы наклад 4000 экземпляраў, и что он довольно хутка разыдзецца. Потому что вельмі великое запатрабаванне. Дякую Богу, мы выдали только 2000, а не 4. Потому что вот прошло уже 2 гады з моманту продажу, а мы не можем продать 1000 экземпляров. Тут на конкретном прикладе, каб вы разумели, як може выглядаць ситуация. То есть ты знаходишься у романтичных этих идеях, что вот, здаецца, все складывается, сусветна вядомы аўтар, книжный голод, вот это жаданне читать народной мове. А калі доходишь до практики, все может быть інакш. Для мяне поспехам будзе сітуацыя, в якой я змагу перастаць быць галоўным рэдактарам Gutenberg Publisher або в значнай меры перастаць удзельнічаць у асноўнай аперацыйнай працы выдавецтва. Калі выдавецтва будзе зарабляць сабе на жыццё сваімі праектамі, а я змагу заняцца яшчэ нейкім праектам новым, калі тут будзе цалкам самадастатковая, эфектыўная каманда. Вось для мяне гэта поспех. Хаця, калі казаць пра поспех як пра выданыя кніжкі, то так, у нас ёсць некалькі праектаў, якія былі вельмі паспяховыя. Гэта ў першую чаргу гульня «Я ніколі не» Ганны Шыманович, і, канешне, раман «Слон» Сашы Філіпенкі, які, дзякуючы волі аўтара, выйшаў упершыню па-беларуску і толькі пасля па-расійску. І іншыя кніжкі і настолкі таксама здзіўлялі мяне тым, што сапраўды у эміграцыі можна выдаць паспяхова вялікім накладам прыгожыя кнігі. Як правіла, 10% мы выплачваем роялці аўтарам. Бывае па-рознаму. Калі гэтая кніга нам чамусьці дасталася дорага, і мы
бачым, што яна не будзе вельмі актыўна прадавацца, то гэта можа быць 8%. Калі гэта вельмі складаная праца была, каштоўная, калі аўтар унікальны спецыяліст сваёй справе і калі мы можам сабе дазволіць гэта, то часам гэты ганарар можа дарасці да 15%, але звычайна ўжо 15 і вышэй гэта пагроза ўстойлівасці праекта. Wydawanie białoruskich knih za мяжою гэта не бізнес. Адназначна, і так як мне падчас нейкага кірмашу у Варшаве сказаў адзін з польскіх эмігрантаў, які з'ехаў у 60-тыя гады з Польшчы, гэта пытанне двух пакаленняў, калі гэтыя кнігі будуць яшчэ актыўна выходзіць. Пазней, калі сітуацыя ў Беларусі не зменіцца і нельга будзе вярнуцца, на жаль, працэсы асіміляцыйныя іх не затрымаць, яны будуць праходзіць. Беларусы, якія з'ехалі, нават тыя, якія ёсць беларуска-беларускімі, яны захаваюць сваю тоеснасць. Але ці яны будуць ужо так чытаць беларускую літаратуру, як цяпер, гэта не факт. Таксама было з палакамі, якія з'язджалі і пасля Другой сусветнай вайны на захад, і пазней у гэтыя 60-тыя, 70-тыя гады. Так што гэта не бізнес, і хутчэй бізнесам не стане выдаванне беларускіх кніг у замежжы. Па-за межамі Беларусі ўжо не некалькі выдавецтваў, а як нехта палічыў, больш за 20. І гэтыя выдавецтвы выдалі, як кажуць, больш чым 600 беларускіх кніг ад гэтага ж Уладзіміра Няклаева, які запачаткаваў выдавецкую дзейнасць фонду Камунікат.орг. Я лічу, бо часта таксама ёсць такія пытанні, а вось ці вы не лічыце сябе канкурэнтамі? Я лічу, што мы абсалютна не канкурэнты. Кожны з нас мае нейкую нішу на гэтым выдавецкім рынку, які ёсць невялікі, праўду сказаўшы, таму што нашыя кнігі, так як я гаварыў, у Беларусь фактычна не пастаўляліся. Замоваў таксама не было многа з Беларусі. Так што гэты рынак, гэта тыя беларусы, якія з'ехалі з Беларусі па палітычных прычынах, уцякаючы ад праследу з боку рэжыму Лукашэнкі. Камунікат ёсць сапраўды спецыфічным выдавецтвам, таму што мы, як адзіныя, гэта арганізацыя не беларускай дыяспары, не палітычных эмігрантаў, а беларускай нацыянальнай меншасці, якая жыве тут спрадвеку на Беласточчыне. І нашая ўправа гэта ўсе этнічныя беларусы адсюль з Беласточчыны, хаця рэжымная панарама ў свой час назвала мяне этнічным палакам. Я таксама так думаў, што ў свабодных варунках культура павінна расквітнець, і сапраўды з'яўляюцца новыя аўтары, выдаюцца новыя кнігі. Але не трэба забываць, што мы ўсё-такі знаходзімся на чужой зямлі. Большасць людзей мусіць займацца такімі вельмі прыземленымі рэчамі і здабываць сабе грошы на хлеб, і праблемы з легалізацыяй, і выхаванне дзяцей. Вось. І гэта ўсё давіць на літаратурнае асяроддзе. А з іншага боку, насамрэч нічога не змянілася. Наш рынок як быў вузкім, так і застаўся вузкім. Аўтару цяжкавата атрымаць прызнанне і славу, тым больш матэрыяльныя ганарары. От з той прычыны, што рынак, аўдыторыя даволі вузкая. І спадзяванне, што гэта аўдыторыя будзе ва ўмовах эйфарыі пасля 2020 года пашырацца ў геаметрычнай прагрэсіі, яны не апраўдаліся. Што ў гэтай кнізе экстрэмістка? Я разумею, як бы так,
сам по себе я разумею, чему яны могли признать, так, полічыць, что гэта экстремистское. Потому что Олег Груздилович распавядае про свою побывку на Володарце. Ну, але это нормальные успомины человека у форме вершаў для унукаў. Гульні Цирцеи, книга, якая написана у формаcie, у жанры такого ретро-крымінала, у стилі нуар. Я нават з аўтарам, са Дмітром Дзядзенкам, крыху паспрачаўся за акрэшленне гэтага жанру, таму што я гавару, ну, дык можа рэтра-дэтэктыў. Не гаворыць Жміцер, гэта рэтра-крымінал, бо у дэтэктыве злачынца павінен быць пакараны, прычым жорстка. А тут не факт. Гэта вельмі каларытны аповед пра Воршу, 20-е гады мінулага стагоддзя, больш чым 100 гадоў таму. Ворша тады была вельмі цікавым горадам, таму што знаходзілася на мяжы фронту савецка-польскага, бальшавіцка-польскага. І тут усе гэтыя прыгоды дзяцей, дарослых адбываюцца менавіта на фоне гэтых падзеяў. Гэтую книгу z 2 opowieściami Wasila Bykawa, Mертвым nie balić i likwidacja, my chcieli wydać do jubileju. Nie atrymała się z różnych przyczyn i wtedy do jubileju wyszła insza niewieliczka kniga z opowieściami Blindaż i Afganiec. Ale ta kniga doczekała się wychodu poza mierzami Białorusi, pierw za wszystko temu, że jest bez cenzury. To taki tekst, jaki sam autor napisał i wiernuty byli гэтыя месцы, якія z ранейszych wydaniał cenzura wykinęła. Czyli likwidacja to ta opowieść, jaka w sowiecki czas drukowała się pod zaголовком Sotnikał, nawet nie dozwoliła sowiecka cenzura pod autorskim zaголовком wydać tej opowieści. Нас першымі сярод беларускіх выдавецтваў в эміграцыі надзялілі таким статусом экстремистского формования. Зусім нечакана. Я б сказала, сціпла б сказала, што мы яшчэ не заслужылі на гэты статус, хаця, напэўна, ім там адтуль відаць лепей. Гэта было нечаканасцю, гэта было поўнай нечаканасцю. Мы не мелі ніякіх сігналаў, нічога, што прымусіла б нас думаць, але варта зазначыць, што калі ў 23-м годзе мы пачыналі сваю дзейнасць, у 22-м годзе, калі мы выязджалі, то в цэлым было разуменне, што нейкім такім чынам сітуацыя і будзе развівацца. Але за час працы, за гады працы мы памалу сталі забывацца, чаму мы выехалі, якія прычыны нас падштурхнулі на тое, каб адкрываць выдавецтва тут, а не там. Ужо не такімі глупымі пачалі здавацца выпадковыя каментары, якія часам чуеш нават ад палякаў, што чаму вы беларускае выдавецтва выдаеце тут, а не ў Беларусі. Нават пачалі з'яўляцца думкі, што можа і сапраўды. Сённяшняя сітуацыя, в якую мы все трапілі, паказвае, што проста да нас не даходзілі рукі, а цяпер дайшлі. І все стало на свае месцы. Мы зноўку згадалі, што у нас у краіне немагчыма рабіць тое, што мы робім тут, і мы мусім працягваць працаваць так, як і пачыналі працаваць, разумеючы, што мы польскае выдавецтва і працуем для беларусаў эміграцыі. Ja mogę tylko powtórzyć, że to absurd, aby wydawnictwy, ludzie, jakie zajmują się knihawydaniem, kniharozpowsюdem, objednać uniejkują koalicję, jaka po sutności nie istnieje u przyrodzie i przyznać je ekstremistskim formowaniem. No, na ogół kniги, jakie wydają się tymiż wydawnictwami, jakie trafili w tę ujawną koalicję, to mastacka literatura, to переклади, to historia, to dzieciacze kniги. Raniej tak samo jeszcze inne wydawnictwa byli przyznane ekstremistkimi formowaniami i one tak samo nie zajmują się wydaniem niekich knig, jakie mogli rozpowsюджać ekstremistkie idei.
На гэты момант трывае наступ на беларускую культуру, на беларускі кнігавыдавецкі сектар, так бы мовіць, так, на тых людзей, якія таксама займаюцца распаўсюдам кніг. І таму менавіта улады, рэжым Лукашэнкі, КГБ вырашылі гэта прыдумаць. Таму што ўсё гэта прыдумана, няма у прыродзе такой кааліцыі, у якую б уваходзілі гэтыя суб'екты, якія яны называюць, і прыватныя асобы, якія там таксама пералічаныя. Кнігі засталіся апошнім такім бастіёнам перадачы ідэяў для беларусаў. Няма ўжо палітыкаў, няма палітычных партыяў, няма ніякіх грамадскіх, па сутнасці, легальных арганізацыяў, якія маглі б перадаваць ідэі беларускай незалежнасці ў самой Беларусі. Засталіся яшчэ кволенькія або кволенькія ў Беларусі, а развіваючыся ў эміграцыі выдавецтвы, якія выдаюць беларускую літаратуру, якая прасоўвае ідэю беларускасці. Сёння признание, надание нам вот этого экстремистского статусу неяк прошло буднічна. Калі б вы мяне запыталі, што змянілася, мне нават цяжка было падказаць. Мы працуем у звычайным рэжыме, таму што нічым надзвычайным не займаліся. В гэтым і іронія, што з Беларусі замоваў на наш сайт прыходзіла 2%. 2%. Гэта настолькі выпадковая колькасць людзей, што пра нейкі ўплыў, які мы маглі сур'ёзна аказваць, і небяспеку, якую мы маглі складаць для беларускіх уладаў, смешна нават казаць па шчырасці. А калі не лічыць гэтай небяспекай сам вобраз, само перакананне, што можна быць шчаслівымі, давольнымі жыццём, беларусамі і выдаваць прыгожыя беларускія кнігі. І цяпер, канешне, гэта стала цяжэй, у тым сэнсе, што калі раней яшчэ некаторыя людзі ўсё ж такі замаўлялі, ўсё ж такі везлі у валізках гэтыя кніжкі, то цяпер не будуць. Нават не гледзячы на тое, што фармальна нашы кнігі не прызнаныя экстрэмісткімі, апроч тых, которые прызнаныя, некалькі кніг такі нашага выдавецтва ўсё ж такі прызнаныя экстрэмісткімі, гэта «Слон», «Чырвоны крыж» Сашы Філіпенкі, «Украінская ноч» Марсі Шор. Гэтыя кніжкі, вядома, і раней мы не прадавалі ў Беларусі, нават калі выпадкова нейкі чалавек абышоў нашы тэхнічныя абмежаванні і купіў праз сайт, то мы заўжды пісалі, што майце на ўвазе, гэтая кніга экстрэмістка, мы не можам вам яе адправіць. Мы ведаем, што на мяжы пасылку абавязкова распакуюць, і ў вас яе так ці іначай канфіскуюць гэтую кніжку. То бок мы ўжо даўно працавалі над тым, каб не падставіць гэтых людзей, каб не падвесці іх. А цяпер, паколькі выдавецтва займела статус экстрэмісцкага фармавання, незразумела, як будуць ставіцца памежнікі да кніг, у выхадных звестках якіх можна знайсці назву гэтага выдавецтва. Не зусім ясна, як гэта па законе, але з іншага боку, што ў нас робіцца ўвогуле па законе і наколькі яны трымаюцца гэтага закону свайго ж, гэта таксама пытанне без адказу. Мы не ведаем. Ведаем, што шмат страху ёсць, звязанага з гэтым статусам, шмат абмежаванняў і, адпаведна, шмат перашкодаў у нашай працы з-за гэтага. Тым не меней, гэта нагода знаходзіць нейкія спосабы, як працаваць. У нас застаецца в прыярытэце, каб знайсці спосаб, каб беларусы маглі чытаць кнігі па-беларуску. Для гэтага ёсць сервісы, некаторыя аўтары дазваляюць бясплатна публікаваць іх кнігі. І я думаю, так ці іначай, той, хто хоча прачытаць кнігу, ён знойдзе магчымасць в інтэрнэце яе прачытаць. Мне цяжка сказаць, але адчувалася, што бар'ер вырастае з гадамі вот этой адчужанасці беларусаў у Беларусі і нас тут, і што продажы ў Беларусь кожным годам марнелі, і
Мы до апошняга часу мы займаліся паштовай дастаўкай у Беларусі. Ну і адчувалі просто, што людзей часта спыняюць дзве рэчы: высокая цана дастаўкі і звычайны страх, што за кнігі з-за мяжы на беларускай мове, што людзям штосьці будзе. Даволі вялікая колькасць людзей з Беларусі прыходзіла вот сюды, ў кнігаўку, і купляла кніжку. Ну, але, зразумела, не кожнага адсочыш, не з кожным мы там размаўлялі, адкуль і што і як. Ну, і я, шчыра кажучы, не асабліва веру ў тэорыю, што прызнанне выдавецтваў экстрэмісцкімі звязана з тым, што уладам захацелася там неяк поўнасцю перапыніць этот доступ до наших книг у Беларусі. Я думаю, для гэтага тут і так і без гэтага тая колькасць кніжак, якая даходзіла ў Беларусь, не стварала нейкай нават уяўнай небяспекі для сістэмы. З-за нашай дзейнасці людзі могуць апынуцца ў небяспецы, і хочацца гэтага не дапусціць. У нас атрымліваецца так, што выданне кніг на беларускай мове гэта ўжо так ці інакш палітычная справа. Для мяне гэта нонсенс. Я, наадварот, у сваёй дзейнасці заўсёды пазбегаў вось гэтага нейкага квазіідэалагічнага арэолу. Я выдаю кнігі на беларускай мове, таму што я беларус. Ідзіце, задайце польскаму выдаўцу пытанне, чаму ты выдаеш кнігі на польскай мове. Якая будзе яго рэакцыя? Навошта робім? А куды дзівацца? Куды дзівацца, калі у цябе вялікі склад? Ты звязаны вялікімі абавязкамі і з замежнымі праваўладальнікамі, і з нашымі аўтарамі, не толькі нікога не хочацца падвесці. Мы працуем з гэтай патэнцыяльнай аўдыторыяй. Мы заўсёды працавалі. Часу шкада. Шкада часу і энергіі, што ты не атрымліваеш вось гэтага хуткага эфекту і такога вялікага эфекту, які б дазваляў табе спакойна існаваць. Вот это праблема. Хаця насамрэч усё рухаецца наперад. І, ведаеце, это як паказаў той жа 2020 год. Былі там кнігі з даволі вялікім розгаласам. Можна згадаць, і там якой сенсацыя навіной стала выданне кніг пра Гаррі Поттера, пачынаючы з 2019 года. І гэта так ці інакш працавала на беларускую ідэю, на папулярызацыю гэтай нацыянальнай ідэнтычнасці. Вось. І сёння гэта таксама ўсё працуе. Просто вельмі хочацца, каб гэта рухалася хутчэй, і каб мы функцыянавалі проста ў нармальных умовах на нармальным рынку. Нам трэба вырашыць дзве падставовыя задачы. Гэта пашырыць якасна і колькасна аўдыторыю, каб кнігамі беларускімі цікавілася як мага яшчэ больш людзей, да гэтай справы прыцягнулася. Ну і другая вельмі важная задача – гэта пашырэнне асартыменту. Калі ты хочаш бачыць новую аўдыторыю, новых людзей, ты ім павінен прапанаваць тое, што захочуць чытаць менавіта яны. Вось, наш асартымент вельмі вузкі, а спадзявацца на тое, што людзі будуць чытаць, скажам так, з ідэалагічных матывацый, толькі таму, што гэта выдадзена на беларускай мове, это вельмі ілюзорнае спадзяванне.
Мне не вельмі падабаецца сумны, маркотны і смутны тон, якім мы часам гаворым пра беларускую кнігу ў гэтай сітуацыі. Мы глядзім, як ёй складана беларускай кнізе, колькі мы пацярпелі, што мы згубілі і гэтак далей. І гэтая сітуацыя ахвяры, яна для мяне некамфортная. Таму што калі б я думала, што беларускай кнізе прыходзіць канец, што гэта бесперспектыўны занятак, што нам закрылі все магчымасці, што гэта штосьці, над чым трэба паплакаць цяпер, што вельмі кволае. Я б, напэўна, не займалася беларускай кнігай, я не герой. І мне не падабаецца. І ўвогуле ў 21 стагоддзі страшна не модна быць героем. І я не герой. Я люблю спакойна жыць, люблю прыгожыя праекты, люблю чытаць кнігі. Я лічу, што з беларускай кнігай все будзе нармальна. І тыя 5 стагоддзяў беларускай кнігі, якія мы маем за плячыма, яны паказалі, што не праз такое беларуская кніга праходзіла. Цяпер у сітуацыі, калі мы маем інтэрнэт, калі мы маем вялізную беларускую супольнасць за мяжой, калі мы жывём у вольнай краіне, у которой, напэўна, хіба што з найлепшых, адзін з найлепшых паліграфічных комплексаў, дзе можна друкаваць вельмі прыгожыя кнігі даволі танна, нам няма чаго сумаваць. Мы маем все магчымасці развіваць сваю культуру і з асалодай чытаць беларускія кніжкі. Кур'ерскія службы выдатна дастаўляюць гэтыя кніжкі па ўсім свеце, а каму далёка, той можа карыстацца электронкамі і таксама атрымліваць асалоду ад добрага тэксту. У мяне вельмі пазітыўны настрой у дачыненні да беларускай кнігі і да нашай культуры, і да беларускага тэксту ўвогуле. Мне здаецца, нарэшце мы маем магчымасць рабіць прыгожае, вольна, спакойна. А тое, што у Беларусі нас прызнаюць экстрэмістамі, шкада, але ж гэта тое, на што нам складана паўплываць нам. Наша справа не то, што захоўваць, не захоўваць, а наша справа цешыцца всяму таму, што ўжо зроблена, і рабіць яшчэ больш прыгожага. У мінулым годзе прайшло якраз 25 гадоў з узнікнення, з заснавання беларускай інтэрнэт-бібліятэкі «Камунікат». І такім завяршэннем святкавання, адзначання нашага юбілею 25-годдзя było wydanie kniги Włodzimira Karatkiewicza «Kołasy pod sierpom twoim», jaka ciapier u nas jest na pierwszym miejscu na sajcie i ja śmiało mogę odkazać, że to ta kniga, jaka jest naprawdę potrzebna każdemu Białorusu, bo ona razy chodzica najchudczej. Komunikat jak internet biblioteka długi czas pracował i nadal pracuje pod lozungiem «Bierzesz les, czytaj kniги na komunikat.org». I u 22 гоdzie ja nawet i nie dumał, że mnie dowiedzieca wydawać drukowane kniги, zajmując się tylko годов уже elektronnej biblioteką. Ale do tego przymusiła sytuacja. Kiedy Włodzimir Nieklajewicz wrócił się do mnie z takiej proponowej, ja, prawdę сказавszy, nawet 5 chwilin nie dumał, czy warto, czy nie warto. Ja wiedział, że to warto zrobić i tylko później zaczął zadumować, a odkąd ja weźmę na to środki, a jakim czynem ja tę księgę będę sprzedawać, rozpowszechniać, тому что to była faktyczna pierwsza księga takiego białoruskiego metra literatury, jaka wyszła poza межами Białorusi na białoruskiej mowie. I to był той moment, to była ta potrzeba chwiliny, że trzeba było zająć się wydaniem mianowito papierowych knih, bo to było potrzebne Białorusom, jakie zjechali z Republiki Białorusi. I to okazało się, powtórzę się znowu, na żal, perspektywnym projektem, bo od tej księgi Włodzimira Nieklajewa my już wydali больше za 70 najmenowaniów białoruskiej literatury historycznej, dzieciaczej. W основnym to już taka mastacka literatura. Jest księgi, jakie my wydali, jakie raniej już wychodzili u Białorusi, ale na przykład nie mieli szansy dojść do czytacza, особливо do tego
чытача, які з'ехаў цяпер, бо шмат хто з'ехаў з Беларусі з такой беларускай ідэяй, з беларускасцю, сустрэўся менавіта ўжо ў замежжы першы раз. І гэтыя кнігі адрасуюцца менавіта да іх.